Галоўнае, каб у людзей быў дах над галавой. Сёння забяспечанасць насельніцтва в области жыллём складае 28,5 квадратных метраў на аднаго чалавека. Па гэтым паказчыку ў рэспубліцы Брэская вобласць займае 3-е месца. У мінулым годзе будаўнікі ўзвялі 630 тысяч квадратных метраў жылля. У гэтым плануецца на 20 тысяч больш. Основной упор при строительстве жилья делается в соответствии с поручением главы государства обеспечивать многодетных семей в течение года. И к этой цели мы планомерно идем. В прошлом году мы их обеспечили на 2200 семей, в этом году планируется уже 2500 семей. И в принципе задача эта выполнима строительному комплексу области. Будаваць не толькі шмат, але і з улікам патрабаванняў часу. Сёння ўсе шматквартэрныя дамы, якія будуюцца ў краіне і ў вобласці, энергаэфектыўныя. Праектаванне іншых не дапускаецца з 2013 года. Да таго ж сёлета ў абласным цэнтры пабудавалі першы эксперыментальны энергаэфектыўны дом. Іншымі словамі, разумны. Канструкцыя ўласнай вытворчасці выканана з улікам еўрапейскіх патрабаванняў па цепластраце. Аналагаў яму няма ў Беларусі. Мы завершили реконструкцию и модернизацию нашего завода крупнопанельного домостроения. Это позволило нам сократить теплопотери. Сегодня там новые технологии. То есть мы уходим от традиционных методов отопления, разводки труб, да, и прочее. Там идет все в электрическом исполнении. То есть вот, так скажем, по примеру умных домов. Вот это технология будущего. Электрычныя дамы былі будучыняй, а сталі рэальнасцю. Пілотная шматпавярхоўка ў Баранавічах дала старту в области па будаўніцтве электражылля. Тэндэнцыя агульнарэспубліканская. У гэтым годзе з'явіліся першыя 2 дамы. На наступны ўжо запланавана 7. Основная цель – это перевод, значит, жилых помещений исключительно на электрический подогрев полов, тепла, пуска и все, что с этим связано. Кроме этого, ведется работа по строительству индивидуальных жилых домов. Тоже для пищеприготовления будет применяться электричество. Без іх працы цяжка ўявіць жыццё любога горада. Сёння будаўнічы комплекс Брэскай вобласці – гэта 880 будаўнічых арганізацый ад буйных да невялікіх, дзе працуе больш за 35 тысяч чалавек. Для кожнага з іх прафесія – гэта прызванне. Іх праца – гэта не толькі нашы з вамі дамы, але і эпахальныя аб'екты, у асяроддзі якіх вырасце не адно пакаленне жыхароў Брэскай вобласці. Крысціна Пратасавецкая, Тыгран Акапян, Мікалай Руцкі, тэлерадыёкампанія Брэст.